пачатку гэтага года на Гомельшчыне створана каля 400 новых прадпрыемстваў. Прыкладна кожная трэцяя з іх у вытворчай сферы. Сярод найбольш запатрабаваных сельская і лясная гаспадаркі, а таксама апрацоўчая прамысловасць. Паказчыкі па стварэнні новых працоўных месцаў на дзеючых і новых прадпрыемствах у планах абласцей з'явіліся толькі ў гэтым годзе. У адносінах да Гомельскай вобласці гэта абавязковае працаўладкаванне 3600 чалавек. Калі меркаваць па выніках першага паўгоддзя, нічога нерэальнага ў гэтым заданні няма, але пры яго выкананні не ўсюды ўлічваюцца змяненні на рынку працы. У адрозненні ад яшчэ нядаўніх часоў асноўная большасць непрацуючых сёння мужчыны, больш як 60%. Сярод найбольш запатрабаваных на рынку працы работнікі сельскай гаспадаркі, аховы здароўя і прамысловасці, колькасць вакансій на рабочай спецыяльнасці знізілася на трэць. Незапатрабаванымі застаюцца таксама бухгалтары, эканамісты і юрысты. Між тым, за першае паўгоддзе ў сферы адукацыі на Гомельшчыне створаны толькі 4 арганізацыі, у медыцыне 5, фінансавай і страхавой дзейнасці 2. Як вынік, пасля дастаткова значнага скарачэння колькасці афіцыйна зарэгістраваных беспрацоўных, рынак працы зноў стабілізаваўся. Если в начале года мы имели зарегистрированных безработных в районе 8,5 тысяч человек, то начиная с апреля месяцев это количество начало уменьшаться. И за полугодие фактически у нас безработных уже зарегистрировано 7100. Точно так же изменяется только в другую сторону у нас пропорция с вакансиями. Если в начале года вакансий было около 3000 всего заявлялось нанимателями, то на сегодняшний день или за первое полугодие вакансий почти 8000. Падчас пасяджэння аблвыканкама размова аб шляхах стварэння новых працоўных месцаў. Па вялікім рахунку іх не вельмі шмат. Ад прыцягнення інвестыцый да адкрыцця новых вытворчасцяў у малым і сярэднім бізнесе. І калі рэалізацыя інвестпраектаў у невялікіх раёнах звязана з пэўнымі складанасцямі, то падтрымка прыватных ініцыятыў – задача больш рэальная. А таму той факт, што маль у палове раёнаў Гомельшчыны задання па стварэнні новых вытворчасцяў не выконваецца, напрамую звязваецца з недастатковай актыўнасцю мясцовай улады. Сёння ва ўсіх раёнах створаны спецыяльныя комиссии по оказанию допомоги приватному бизнесу, але не усюды яны працуют эффективно. Туда приглашаются на уровне или председателя района, или заместителя председателя района. Приглашаются все службы, налоговые службы, службы МЧС, санэпидемстанции, которые консультируют людей, которые оказывают им поддержку при организации нового производства, рассказывают, как правильно это делать. И тогда, вот, когда есть такой контакт, взаимный интерес, тогда и люди более активно вкладывают свои деньги накопленные и открывают предприятия, на которых потом работают люди, которые проживают на этой территории. Па выніках абмеркавання вырашана ўнесці ў рэгіянальныя планы па стварэнні новых вытворчасцяў і працаўладкаванні на іх мясцовых жыхароў неабходныя карэктывы. На гэтую работу выканкамам адвялі 10 дзён. Алексей Сінцюроў, Валерый Гапанько, Тэлерадыёкампанія Гомель.